Няма такога чалавека на вёсцы, да якога б не завітала казачная каляда з мяшком пірагоў. Паспрабуй, уберажы першыя накалядаваныя кілбасы ад такога чорта. Біла колядка пешком, пешком, несла пірожки мешком, мешком, ой, мешком, мешком. Ну, цяпер каляднікі так і пойдуць адзін за адным. Як ти, козонька, кричала, як тебе вовк схватив? Так я кричала, не-ге-ге-ге. А як ти, козонька, втикала? Так я втикала, туп-туп-туп-туп-туп. На каляду выварочваюцца не толькі кожухі, але і характары людзей, як у байках. Гэты даўні звычай прыйшоў да нас з тых далёкіх часоў, калі нашы продкі славяне урачыста адзначалі паварот сонца на лета, а зімы на мароз, якраз у першай палове студзеня. У нашы дні каляда жыве ў народзе як вясёлы зімовы карнавал і спаборніцтва, дзе кожны можа паказаць свой спрыт, сваё майстэрства ў слове, гульнях і спевах. Коляда, бігла колядка, пешком, пешком, гей, колядо. Колядо, Бегла каляда пяшком, пяшком. Гэй, каляда! Несла пирожки мяшком, мяшком. Ды забегла до Демьяна, от Демьяна до Степана. колядо, й от Дем'яна до Степана, гей, колядо. Зімой на вёсцы асабліва пільнай работы няма. Весяліся, колькі душа хоча. На каляды звычайна спраўляюцца і вяселлі, якія уліваюцца вясёлай плынню ў карнавальную калядную гульню. Абаўюць цестам вось такія галінкі, упрыгожаць іх кветкамі і травамі палесся, і закрасуюцца яны на вясельным караваі. Ой, квяціце, квяціце, кветікі станавіце, у здобу пакладзем малако і масла, у сярэдзіну долю і шчасце. Квіте, квітоньки, становить, й около сиром масло всередину долею щастя. Калі маладая першы раз ідзе па ваду, на яе глядзіць уся вёска. Традыцыйнае вядро вады пакажа чалавека ў галоўным, у працы. Петро хитнеться, вода розольється, з мене молоде, є ветрець миє. Вядро хіснецца, вода пальецца, надо мною маладой увесь род смяецца. Спяваюць нібыта жартам, але прыкмечаюць між іншым, які у маладой спрыт. Па традыцыі свякруха павінна напалохаць невестку. Але хіба цяпер каго спалохаеш вывернутым кажухом, Що чужая мать, ці не лепей мёдам пашаставаць? хотіла спужать. Кожны нясе на вяселле свой самы дарагі падарунак. Нарадзіся жыта ды на новае лета, каб наша маладая стоячы жыта жала, стоячы жыта жала, ды сярпа паламала. Насуперак морозу кружится над колядниками сонейка. Ой, красна, красна каліна ў лузе, а краснее яе Кацюхна ў мамкі. По двору ходила, увесь двор красила, а ў сені ўвайшла, сені заззялі. А ў хату ўвайшла, паны уставалі, шапкі здымалі. Паны вставали, шапки здымали, добрый вечер, шапки здымали, еле потали, добрый вечер, тебе царовна, те королевна, добрый вечер, я не царовна. Як і ў гарадскога Дзеда Мароза, у вясковага каляднага механошы па традыцыі мяшок павінен быць поўным. Але ж напоўніць яго дарункамі не так лёгка. Тут вяскоўцы яшчэ паслухаюць, якую песню праспявалі і як. Родила собачечка дубовая, ой-ой-ой, горелочка медовая. Ой-ой-ой, горелочка медовая. Ой-ой-ой, горелочка медовая, чтоб я ее выпила молодая. Народнай гасціннасці і шчодрасці канца краю няма. Усё накалядаванае кладзецца на адзін агульны стол. Але памятаюць на Палессі і той суровы час, калі родныя вёскі ператвораны былі ў попел, калі вясёлае народнае свята засланіла вялікая трагедыя. Магчыма, з простых расказаў гэтых людзей вырастуць некалі балады пра мужнасць. А магчыма, вырасце новая калядка, падобная да традыцыйнай, пра барацьбу з туркамі і татарамі. Через наше село йшли партизани. Ішов Ковпаков отряд, ішов Соборов отряд. Из нас немцы издевались. Палили наше село, нигде онные хаты не оставили. Один попел был. Над не было где руки нагреть. Мужики наши были на фронте, нам было тяжко жить. Коляды были вельми дорогие нас, это вельми, гости это дорогие, праздник дорогий. Но нам было не до коляд. На коляды вдруг урвались немцы. Давай людей гонить, давай бить, заперечать церковь. Убили, не знаю, вот 260 душ убили. А мы утекли в лес. Она пришла к нам в 9 часов вечера, боса, в лунной рубашке, без платка. Пытаются, мы все мы пытаемся Женьку, мать ее пытается, Женя, где же наши дети? Она молчит. Женя, мы 2 часа ее, и она стоит вот так и молчит. В одной рубашице и колотится, вся дрожит. Да уже через 2 часа она нищечком так чуть только что чутно побили дети. Панічок, пані Іванька, на коні едзе з конем гаворыць. Ой, коню, коню, я продам тебе у чужу страну, чужому пану. Не продай мяне, а здумай ты то, як былі тебе туркі абнялі. Туркі абнялі шчэ й з татарамі, а я і скочыў, да й пераскочыў, не замачыў я ні ясень седла, ни тебе, малайца. Ох ты, гроша моя, кучеравая, детера, рогослава моложавая. Эстафета творчасці перадаецца з пакалення ў пакаленне. Ходзіць, паходзіць месяц па небу, кліча, пакліча зоры з сабою. Ой, вы, зорачкі, сястрыцы мае, да хадзем жа мы чалавека шукаць. Ходить месяц по небу, що котрий вечір, кличе, покличе. У вёсцы характар кожнага чалавека вядомы з самага дзяцінства. Таму і песню калядку усе чакаюць з хваляваннем. А што ж ім запяюць? Шчодраму гаспадару спяваюць пра тры кубкі. Адзін з віном, другі з мёдам, трэці са шчасцем. Музиченьки грайте, симфоніки діте, квітинські є хорошухи гуляти їдете. Ой, грається барабаниця, не пойду я на музики, не нравиться. Я мама миллионочка, да чуб налево валится, я его люблю, люблю, но он не догадается. Девочки, девчоночки, сделаем вечерочки, да может быть последний раз на вечерочках у вас. Колись ми ходили на вечірки, а хлопців найде багато, да перед ними ухвалюємося продум. Ну, назбирається багато хлопців, котрі нравиться, хлопець сяде і не дає дівці прасті, мішає. То вона довольна, хоч і він не мішає, то вона ж довольна, рада. Що ж вон, і вона його любить. І вона вже проденно. Посукає. А ну, як не нравиться хлопець, то вона вже в той бок і позя... Її охота не бере і прасті, хоч він сяде. Втікай, сюди. І по бурнутої ноги задереш. Добрий вечір, щедрий вечір, пані господарю, чи позволите сховати вашу хату розселяти? Кому сховати? Старенькая бабулька скупейшая, мабыць, за маладых. І атакуюць яе жартоўнай калядкай. Дзеркачышча хату прыбярэ, а качаржышча то жар заграбе. А ты, бабачка, старая галачка, на печы сядзі, чырвонцы лічы. Привезе, що годриве вечір, Одеркачище хату прибере, що годриве вечір, От ти, бабочка, стара галочка, що годриве вечір, на пече сидє червонці. Яно і шкада, але слава даражэй. Які гето пірожачко, гетакі колосочка, снога колосочка, жита бочка, а на гетий кусок сала свиня двара відставляла. Думаеце, што к ночы у каляднікаў усе сілы растрачаныя? Не, яшчэ не перавяліся волаты на зямлі. Жано, эй, да поброжано, дай коло броду кинь мей. Дай коло броду кинь мей. Той не кинь мей, ей, да то не кинь мей, да журуя мачка дитя. Вось яны, тыя карэнні, з якіх вырастаюць парасткі неўміручага народнага мастацтва. Що?